Барыс Захадэр. Кіт і кот. У гэтай казцы беспарадак, у кожным слове стос загадак. Казка кажа па сакрэце: кот і кіт жывуць на свеце. Кот агромністы, хвастаты, кіт быў дробненькі, пухнаты. Кіт курняўкаў, кот плюхцеў. Кіт купацца не хацеў, як агню вады баяўся. Кот заўжды з яго смяяўся. Час свой кіт вось так праводзіць: удзень храпіць, а ўночы бродзіць. Кот плыве па акіяне, хлебча кіт сваю смятану. Ловіць кіт мышэй у траве, кот на моры лынды б'е. Кіт той драпаўся, кусаўся, калі ж ворагаў тузін, вельмі шпарка ратаваўся і заскокваў на тын. Добры кот ні з кім не біўся, з ворагамі не сварыўся, хвалі лапамі штурхне і хаваецца на дне. Любіць кіт на дах ускочыць і спявае песні ўночы. Яго клічаш: кіс-кіс-кіс, ён ахвотна скокне ўніз. Хто там быццам параход? Верагодна, рыба-кот. Шусть на дрэва, што за спрыт? Безумоўна, Васька кіт. Так бы доўжылася казка без канца сама сабой, але надышла развязка. У мора выйшаў кітабой. Зырка глянуў капітан, бачыць, у моры б'е фантан. Ён каманду падае: поўны ход, там кіт плыве. Кітабой бярэ гармату, а гарматы вам не жарты, можна тут не варажыць, лепш кіту далей адплыць. «Мама!» – крыкнуў кітабой, адскочыў ад гарматы. «Гэта хто? Вось хвост трубой, вушасты і вусаты! Стоп, машына! Псік пачвара! Гэта кот, марская кара!» «Супакойся, што з табой?» «Я!» – крычыць. «Не катабой! Перадайце капітану, я страляць у кота не стану. Хто катоў не паважаў, тых звычайна сам караў». Усім дрыжыць як ліст, тэлеграму шле радыст. Усім плыве як шпрот, цуда-юда, рыба, кот. У казцы нейкая загадка, тут зусім няма парадку. Кот павінен жыць на сушы. СОС! Ратуйце нашы душы. І ў адказ на кітабазу верталёт ляціць адразу. У ім адказныя асобы са сталіцы і сяла, дактары, прафесары, медычная сястра, акадэмік па кітах, акадэмік па катах, з імі 70 студэнтаў, 35 карэспандэнтаў, 2 рэдактары з карэктарам, кінахроніка з пражэктарам, юныя даследчыкі і іншыя выведчыкі. Усе на палубу спусціліся, вельмі шчыльна размясціліся, высвятлялі цэлы год, хто тут кіт і дзе тут кот. Меркавалі і радзілі, урэшце рэшт пастанавілі: у гэтай казцы закавыка, ёсць друкарская памылка. Хтосьці проста без дазволу літары змяніў у словах. Выправілі кіт на кот, кот на кіт наадварот. У казцы навялі парадак, болей тут няма загадак. У акіяне кіт бурліць, кот на кухні мірна спіць. Усё так складна, усё так ладна. Казка стала
на выдатна. Стала казка тут сканчацца. Усё, пара нам развітацца.